А вось гэты шарик куды? А, ведаю. Добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А, куды? Лесік, добраранак пачаўся. Павітайся з гледачамі. Прывітанне. Ай, ну вось, зноў пачынаць за вас. А можа, спынішся? Не магу, шарики упушчу, не перашкаджайце. Так, гэты шарик сюды. І вось так усю раніцу. Як сеў гуляць у камп'ютар, дык больш нічога вакол не заўважае. А зусім нядаўна сам казаў, што гэта не на карысць. А давай яго правучым. Як? А вось так. Ой, не магу. А гэты шарики куды? Сябры, як вам наш лесік? А давай з ім яшчэ і селфі зробім. Давай. Давай, фоткай. Ось атрымалася. Давай, яшчэ. Не могу. А, у нас фотосесія. Хочеш сябе убачыць? Ну, давайте, дагуляю потым. Глядзі. Ой, ой-ой-ой, а гэта хто? Гэта я? Ты! А адкуль у мяне бантик і рожкі? Ты ж нічога вакол не заўважаў. Вось што значыць доўга ў камп'ютар гуляць. Не хочу. Зніміце. А нам падабаецца, правда, сябры? А мне не. Зніміце, кажу, калі ласка. Ну, добра, толькі болей столькі за камп'ютарам не сядзі. Не буду. А вы, сябры, пакуль мультик паглядзіце. А зараз час падвесці вынікі нашага задання, якое мы давалі нашым гледачам у адной з мінулых перадач. Нагадаем, што гэта было. Абавязкова! Для вас, сябры, я пакінула самую цікавую фігуру – трохвугольнік. Ну, на што ён падобны? Ух, сапраўды, самая цікавая фігура. Я ўжо столькі ўсяго прыдумаў. Толькі не гавары, хай гледачы самі фантазіруюць. І ў каго атрымаецца болей за ўсё варыянтаў, і яны будуць добра намаляваныя, той і пераможа. Вось такое было заданне. І нашы гледачы з ім справіліся. Але, на жаль, не ўсе даслалі малюнкі. Таму сёння мы пазнаёмім вас толькі з тымі, хто даслаў ілюстраваныя адказы. Вось такую дзяўчынку у трохвугольнай сукенцы даслала нам гусінец Ангеліна. Сапраўды, добрая прыдумка, Ангеліна, малайчына. А вось які малюнак даслала нам Петранчук Віка з горада Ветка. Паказвай. О, О! знаёмцеся, жар-птушка. Віка написала, што ва ўсіх птушак дзюба трохвугольная, таму яна яе і намалявала. Нам вельмі спадабалася твая жар-птушка, Віка. Вельмі прыгожа. Але заданне было прыдумаць чым больш трохвугольных выяў. Таму пераможцамі гэтага конкурса сталі нашы пастаянныя гледачы Паліна і Кірыл Раеўскія з Мінска. Та-дам! Вось іх адказ. А ў лісце Кірыл і Паліна напісалі: глядзім вашу перадачу кожную раніцу, пакуль апранаемся ў школу і снедаем. Кірыл прапанаваў елку, Паліна флажкі, а мама чалавечкаў. Усяго на малюнку 11 трохвугольнікаў. Ого! Сапраўды шмат! Таму Кірыл і Паліна становяцца абсалютнымі пераможцамі нашага конкурса. Віншуем вас, сябры! Чакайце падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». Ну а для ўсіх цікавы мультфільм. Ой, глядзіце, да нас прыйшоў яшчэ адзін ліст. З адказам на заданне? Не, на ім вялікімі літарамі напісана «СОС», а гэта значыць… Што камусьці тэрмінова патрэбна дапамога. Кася, чытай хутчэй. Ага, чытаю. Добрый вечар, шановныя жыхары Добраранка.
піша вам мама одного хлопчика. Гэта ліст ад мамы. Справа ў тым, што мой сын зусім мяне не слухае. Як не слухаю? Вось, напрыклад, учора я 10 разоў прасіла яго прыбраць цацкі, а ён нават з месца не крануўся. Вось дык ну! А потым я шэптам прапанавала яму з'есці цукерачку, і ён адразу кінуў усе справы і прыбег за пачастункам. Ага, значыць, пра цукерку ён пачуў. А далей мама хлопчыка вось што піша. Шаноўныя сябры, парайце, што мне рабіць, каб сын мяне слухаўся. Справа сапраўды вельмі сур'ёзная. А можа, няхай мама сама прыбярэ цацкі? Але ж яна іх не раскідвала. Чаму прыбіраць павінна? Так. Тады проста трэба ўзяць рымень. Не. Што ты, нельга? А калі так, няхай мама таксама не слухае, што просіць яе сын. Напрыклад, папросіць узяць яго ў парк на атракцыёны, а мама зробіць выгляд, што занятая. Во. Таксама не выйсце. Так яны канчаткова пасварацца. Што ж тады рабіць? Я думаю, трэба падысці да сына і спытаць, чым ён заняты, можа, чымсьці важным. І вось ён скажа, што занятак важны, што далей. Трэба прапанаваць яму дапамогу, а потым разам і цацкі сабраць. Сапраўды, усё так лёгка. Калі б мне прапанавалі зрабіць нешта разам, я б згадзіўся. І я, так весялей, і любая справа робіцца лягчэйшай. А вы як лічыце, сябры, што рабіць, калі дзеці не слухаюцца? І падумайце, ці лёгка бывае бацькам, калі малыя так сябе паводзяць. А зараз хутенька абнімеце сваіх тату, маму, бабулю, дзядулю, усіх. Каб яны ведалі, што вы іх любіце. І мы абдымашкі. А зараз для дарослых і дзяцей мультфільм. Лесик, ты сваёй гульнёй так перагрузіў камп'ютар, што ён зусім не працуе. Я? Пасля мяне ён цудоўна працаваў. Дайце паглядзець. Сапраўды не працуе. І што рабіць? Не пагуляць, не музыку паслухаць. Трэба клікаць на дапамогу. Каго? Самых галоўных спецаў па тэхніцы – фіксікаў. Ого! Сапраўды? Алло, фіксікі? Добрай раніцы. Дапамажыце нам з камп'ютарам, калі ласка. Ну, што яны кажуць? Што ўсё зробяць? Ура! А нам пра вас пакуль мульцік паглядзець? З задавальненнем глядзім і чакаем. Фіксікі класныя. А наш камп'ютар яны паспелі адрамантаваць? Зараз паглядзім. Працуе! Ура! Дзякуй вам, сябры! Так, вялікі дзякуй! І на гэтай радаснай падзеі наш добраранак падышоў да завяршэння. Бывайце, сябры! Сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку!